Прывітанне ўсім, прывітанне шаноўныя. Пачакайце трошкі, зараз я знайду ўсе налады свае, папраўлюся як трэба і мы пачнем. Сёння, як і заўсёды, мы будзем пад неблагую музыку. Трошкі катацца на гэтых танках, у спецрэжыме, які я люблю у двукосцях. Але што рабіць? Калі тебе патрэбныя гэтыя персанажы, якіх ты паважаеш і любіш, то трэба неяк пастрадаваць, як казаў адзін з ёлупняў. Дык вось. Хіба што ўсё, чат бачу, ўсё бачу. Можам пачынаць. Так, CS-ка не, з CS-кай потым. Зараз мы ідзем у спецрэжым. Так, што ў нас тут па-першае мы прачытаем сёння адразу, і толькі потым пойдзем у бой. Прыгоды чалавека прывесці 2 баі, так, гэта нармальна. Давесці 16 фрагментаў таксама не складана. Канкурэнцыя, нейтралізавацца 6. Оу, сёння будзе вельмі хуценька з гэтым спецрэжымам. І я так лічу, што з танкамі сёння мы справімся даволі хуценька. Я на гэта вельмі спадзяюся. І мы яшчэ пагуляем сёння у ІТС. Так, гэта вельмі добра. Гуляць у Евротрак сімулятор я люблю. Спадзяюся, у вас сёння добра надвор'е, бо ў мяне лье дождж. Сёння холодна, 9% толькі. З раніцы сёння прыйшлося нават апранаць каўнерык такі, жылетку. Што стаім, што сумуем? Оп! Оу! Фрагі. Фрагменты, фрагі і... Адзін ёсць. Зараз другі трэба. Ось так табе. Воу, тут міна была. Так, а там... Неблага. Оу, полетел. Так, добрых фрагментаў ў гэты раз мы не зробім. Ты, напэўна, хочаш так? Ну вось табе. Нешта я сёння дохну. Не атрымліваецца нармалёва заграць. Згуляць. Учора неяк лепей ішло. Трэба было трошки пагуляць, напэўна. Да што ты будзеш рабіць? Эй, ну... Трэба, калі у меня 16 фрагментаў, то трэба іх неяк давесці. Яшчэ і гэтую зону паставілі тут. Ці адсюль. Три, два, один. Мы давезлі першы фрагмент. Ці гэта прафесіяналы зараз гуляюць? Ці што?
Выжил! Паскуда! Fragments beamed up. I'm off to the Enterprise. Time to test other people's rovers with the gravity vortex. Approaching the rover's position. Take the fragments into the mark zone. She couldn't take it. Hang on a wee minute. Фрагменты, фрагменты, фрагменты. Треба довести фрагменты. Добре. І що все ж перешкоджає тут? The ship's grateful for the answer. Ну, рельєф некий дивний, да ахула мне як тут дивно. Блять, паскудство. Ай, нешта не шансую зусім. Угу. Ось як гэта называецца, а? Сюды хадзі. Good job. Ось так табе. Now for the last stretch. Give me some more fragments, will you? Catching you up and getting you back. Паскудство. Я заўчора, мабыць, за цэлы дзень так не здыхаў, колькі тут. Фрагменты трэба давесці. Ей! I think a commendation's due here. Ех, не атрымалася. Пашанцавала, нарэшце. Кагосьці збіў. Адзін, другі, трэці. Не, трэба цікаць ад гэтай. Ah, bloody hell! What's going on? Так, дзе ён? Energy levels are off the scale. Ось ён. Proceed to evac zone. Ой-ой-ой-ой-ой, ну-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 ну. Nicely done. Ёсць. Учора не атрымалася ніяк перайсці праз гэты тэлепорт, бо перашкаджалі ўсё далі сёння. Наадварот, здыхаю, як кацяня ў ведры. Вось тэлепорт атрымалася зрабіць. On board and accounted for. Так, што ў нас засталося? Аскепкаў хіба што даволі многа, даволі шмат, а па астатняму, мажліва, зусім не шмат. Так. Зразумела, другі бой, ну так. Аскепкаў даволі шмат трэба. Нейтралізавацца, што значыць нейтралізаваць 6 машын, бо я, калі не памыляюся, забіў мноства. Ну, не две, так, гэта дакладна. Ладно. Што не зробіш. Усё роўна 16 аскепкаў трэба давесці, гэта не так проста. За 2 разы не атрымаецца.
Что, летим далей? Кто тут у нас? Time to test other people's rovers with the gravity vortex. I'm gonna fly over soon. Hold on to your fragments and look out Тікай for the отсюда. beam-up zone. Так, а скепка? Скепка, добре. Берем. Так. Хлопці, тікайте. Ёсть, две ёсть. We'll put this antimatter to good use. Ну что ты будешь робить с гэтым, а? Нават поехать никуда не могу. Оп. Мина. Об тебе понос пробил, паскуду. Fragments beamed up. I'm off to the end. Иди в сраку. Доколупался. Time to pick up some nice wee power-ups. Ваховнюка 2. Getting ready to collect fragments. Оп, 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 оп. I'm making a flyby. Скепочки. Чекай, чекай. Ёсть перша. Так, другая. Сіна третя. Сподіваюся, нікому до мене нема справи. Ми хутенько її довезем. Ну-ну-ну. Добре. 3 in 1. I think a commendation's due here. Getting you back into the Чаму fray. так далёка адляцеў? Хто мне растлумачыць? Ну што гэта за гаўно? Чаму калі я трапляў у іх? Яны так далёка не адлятаюць. Вось, знішчыў двух. Дзве машыны знішчыў, а колькі цікава будзе потым? Статыстыцы. Так, добра, добра, добра. Вітаю. The fragments are accounted for. I'll take them to the ship now. Time to test other people's rovers with the gravity vortex. Ці гэта трэба ўжываць нейкія тут... Ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву. Наладываць гэта... They fly over soon. Hold on to your fragments and look out for the beam-up zone. Ёсць дзве. Так, дзве. Трэця. А як далёка зона, ну? A triple yield. That's what we engineers call peak performance. Ех, Nay bother. де я видав вже три. Что? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. На жаль, гэта не працуе. All the antimatter is aboard. Good job. Так, что за суперзброя у нас будет? Now for the last
Так, а скепачкі. Яшчэ атрымаецца нешта завесці, я лічу. Дзе зона? Отъебись. Паўніка кусок. Ну ты паглядзі на яго. Ка, мразь! Але ж крыўдна. Чым я займаюся агулам? Трэба ж аскепкі неяк сабраць. Як та ўжо не. Дзе зона? Energy levels are off to scale. Terminate mission. Proceed to evac zone. Everyone get your rover into the zone and stay there. Nicely done. Добре. Другі раз. Другі раз ми телепортуємося відсюди. Rover on board and accounted for. Good work. Так, ну что? Одну мы докладно виконали, а другая так, докладно другая виконалася. Логістика і що? У нас залишилося тільки знищення, так? Ну, одного. Добре. Лайтово ніяк так, скільки? Ну, 11 тисяч, а надо 50 тисяч. Ой, бля. А хто гэта выдумляў, ну? За выкананне гэтага задання будзе 9 тысяч толькі. То бок по 2000 не. 2000 за бой, гэта атрымаецца, што 20 застанецца 30. Гэта 15. Да ну на. Лепей я заўтра выканаю. Два персонажа ёсць. Фура халера з ёй застанецца на заўтра. Сёння мы выканаем толькі на гэтых двух. І заўтра застанецца ў фура дабіць, таму што 30 тысяч гэта акурат такі гэтыя тры заданні і тое, што я здабуду ў баі по 2000 за бой, прыкладна по 2-2,5. Будем атакаваць гэтага. Што? У такім разе у нас атрымліваецца, што трэба знішчаць як мага больш. Ты паглядзі на гэта, ну. Куды ён трапіў? О, міны. Добра. Міны гэта добра. Одна, другая, третья. А дзе адсюль? Што ты робіш? Як ты мог? Воу, піська ти. Couldn't take it. Hang on a wee minute. Масакра якая тут. Шкоджена.
Тун-тун-тун. Так. Thanks for the antimatter, everyone. Тебе что, плохо жилось, а? Time to test other people's rovers with the gravity vortex. Ну давай, суперзброю мне. Добре. Approaching the rover's position. Take the fragments into the mark zone. Ось чому? Ніяка реакція, агулом. Абсолютно ніякої реакції. Ну глядзіце на гэта. Я ему ў сраку трапіў, а ён нават не турхануўся. Beaming your rover back. Get ready. Ой. Так. Засталося толькі знішчаць, таму рэжым берсерка ніяк трэба ўключыць, якога ніколі не было. All the antimatter is aboard. Good job. Sending down some big toys for you to try out. Вортекс, добра. I'm gonna mark the pickup zone for you. Гаунюк, ты погляди, а? Your rover. This fragment's a small but important step. Thanks. Міны гэта прикольна. Гэта прышпільна. Пераезд замінаваны. Everyone, heading out. Што, Вортекс, добра. Вортекс та сама пойдзе. Now for the last stretch. Give me some more fragments, will ya? Та ідзеце со сваімі аскепкамі. Мне тут знішчаць трэба людзей. Не ў той стэп. Ой, куды я еду? А вот не гляжу. Шо хер, мужики? Жум. Кто хотел? Пурхаться треба. Вау. Не поспел. Ось зноў жа ж. Гэты рэжым уже надоел троху. The object's energy
Трошки попіхаўся, трошки пакатаўся і ўсё. Уся цікавасць скончылася. Everyone get your rover into the zone and stay there. Хера себе адляцеў, ты паглядзі на гэта. І зноў жа ж, ну што гэта такое? A few seconds left. Нібыта ў яго нейкая там, не ведаю, там фіча, што я адлятаю як Couldn't he maintain the lock on the rover? мяч. That's a Я loss. думаю, пэўна нейкая. Ну што, ўсё, не? Бо сапраўды ўжо надоела. Добра. Finished with your assignments for today. Come back tomorrow. Все, у хора засталося колькі? 23. Добра, завтра скончым. Больш не хачу. Надоела. Добра, ідзем у пракачку, як заўсёды. Хамяк. Хамяк, арта, койловік, ТСК Одес. 5 танкаў, а потым пойдзем у Евротрак симулятор. О, у меня плюс один человек на трансляции. Привитание тебе. Так, едем налево. Бо у городе я ніхто. Гэта не спецрэжым, тут ніхто не адскочыць як мячак. А то уже хотелось Бурасика спихнуть в воду. Так, Алтеха поехала, добра. Будзе свет, Т-43 нешта там переживае. Бедалага. Хіба што лічыць, што не трэба мне тут стаяць. Так. Праціўнікі зелені гуляюць. Гэта добра. Гэта добра. Едзем до конца. Так, челленджер объезжаем. Впрочем, далей. Елочка где? Елочка уже... Добра, елочка заняла правильные кусты. Чекай, еду. Лера, тебе бери, як ты засвятился. Ты ж елка. Это неможливо просто. Так, нечто тут было зовсім нічого. Треба комулі узять. Добре. Давай, елочка родненька, давай, святи. Святи, як ніколи у своїм житті святи. Так. Хотя нікого нема. Ось гэта номер. Тут нешта Лансен.
Добре, зараз ми тут дадим вам шороху. Ей! Треба неяк акуратней, що ти притискаєшся. Дівчина я тобі чи що? Центуріон, як пантера. Центуріон я вже звалив. Так, пантера вже на отстрелі буде. Як у іх гэта атрымліваецца, а? І ў зямлю, канешне, ў зямлю. Дапамагаць ніхто не збіраецца. $50 от чая поехал тупо. Добре. Едем. Ну что ты знову, а? Неужели ты нормально не можешь проехать? Обов'язково треба ніяк притиснуться. Чому гэты чэрці мяне так бесяць? Ось яна. Толпеха. Ну, конечно, давай. І дакладнасць. Дай яшчэ гаўніна. Каб цябе чэрці дралі. Засвяціўся. А, вон. А зноўку, ну. Вы бачыце гэта? Ай, маць моя жанчына. Прывітанне табе. Скудства. 2 разы, но ляціць невядома куды. А что ты, Барасик, там притаился, ну? Траплять будешь ці не? О, божухна. Говно нейкае. Пойди ты в сраку, шчыра кажучы. Барабан, каб дабраць гэтага шотнага гаўнюка. А, ну ўсё, уже ад'ехаў, Барасик. З половой тысячи шкоджу. Что тут у нас? Так, зноў хамяка. Мог бы быць неблагі бой, але... Так, зноў, што мы будзем рабіць? Дзясяткі. Супраць дзясятак я зноў жа ж нічога не зраблю. Пушка ў гэтага танка яшчэ стокавая. Таму едзем налева. Налева будзем дапамагаць СТ-шкам, каб прорваць лінію АБ. Это будзе лепей, ніж ехаць аддавацца цяжкім танкам.
Так, я, Кобра, Ганкевич. Хто там третій? 430. О, гэта добра. Гэта добра, гэта вельмі добра. Калі ён не будзе стаяць у хмызах, то гэта будзе яшчэ няблага. Каб агляду было ў гэтага танка больш, то было б яшчэ лепей, а так? Давай, давай, давай. О, все зразумела. 40 минут покараем. Не-не-не, Кобра, я б так не робил на твоем месте. Эй! Нет, 140 не танканул, а это танканул. Ой, не, ну 430, ну что ты зробил, а? Это с тобой тобі так. Хіба що, ти промазав. Мінус Кобра, мінус 430. Такой собі 3-1. Стандарт. Чекай. Не едь туди. Не едь. Ну ось, 2 тики. Добре. 40-го пробіл, гэта добре. Чекайте, хлопці, я приїхав. З ким тут порозмовляти? Як яны танкують усю? Мінус другим. Не треба вниз лізти. Я ще тут 430-го приїхав, вельми добре. Чекай. Танкані, ну. Ти ж фулово, танкані. Безглуздица. Выкати на их. Приласочка. Твою мать. И он назад позирая. Треба танковать. Добре. Сука. Выцелил. Ладно. Тяжко было про супер десяток гулять тут. Или не треба было вылазить. Я же разумел, что там 140-е. Правильно? Правильно. Арта. Что там у рта? Докладно то и самое. Так. Где ж тут стать? Как бы тут, у хмызи это, где можно працаваць по цяжкіх танках. Поражение. До речі, напишите, подобається музика вам чи ні? Можна наступний стрім нечто інше? Бо сам я більш рок-музику уподобаю. Електронна так само подобається, бо доволі довгий час, особливо у нульові годи, рейв був такий, займав вельми велику частку в моєму житті.
Сёння таксама прыемна гэта паслухаць. Але ўсё ж такі рок лепей. На мой погляд, а на ваш. Так, лепей у цэнтр звесціся на пачатку. Куды тутай. Добра, стой на месцы, я праверу, ці я трапляю ў тебя. Не трапляю. Придется сюды. Так рабіць. Там уже тигр подъезжает. Так, нет, тигр стал. Стал и не шевелится. Поехали. Тому можно сводиться и сюда. Давай. А так ты никого не высветишь. Центуріон. О, добре стоїть, добре, так. Ось тебе подаруночок. Не трафив. Нічого. Почекай 38 секунд, я дозведуся. О, ось гэта так за свет. Поглядите только на гэта. Воу. Але ж их команда дурная. Погляньте, 4 танки на базе стоїть. Вау, хлопці. Хлопці. Змагайтеся. Зараз зводжуся. Так, тут сомо. Летела. Ёсть, шкода. І ёсть оглушення, так, Конкверер. Е-75. Воу. Нормальові їм дрова дадуть. Ей, розверніться. Нічого не бачить. Цікаво, я на мінімапу глядять агулом чи ні? Наш центр поїхали, гэта добре. Центр, гэта добре. Чекай, ось. Летить подарунок. Тримай його. Є. Але ж тільки 311. Що ти робиш? Отступи. Там же 1 супротив 2. Але зараз і Лора під'їде. Не під'їде. Забоялася Лора. Конь. Е-75. 4, 3, 2, 1. Ну, за свет. На тебе у сраку. Не трапил. Так. Лора звалила. Конь целить. Е-75. Так само. Все, ВК нема. Угу. Наши прорвали центр и правый фланг. Добро. Це левый это фланг. Ну, правый по минимапе. Так. В таким разе мы будем их сейвить. 3, 2, 1. И подарунки полетели. Даремно. Снова 38 секунд шакання. Уже 24. Такая тигр, живи. Тринадцать, 12, 11. Чакай яшчэ живи. Терпи, як ніколі не терпел. 3, 2, 1. Да как тебе? Сука, ну. Что ты будешь робить в этом, а? И разводимся. Так, они поехали дефить. Цікавые хлопцы. Видать, что не доехали.
5, 4, 3, 2, 1. Лови подарунок. Що ти зробиш, а? Вау, яка перемога. Арта прям вирішила все у гэтым баі. Але можна выкарыстаць X5. 4 тэхнікі за бой трэба знішчыць. Такое сабе. Як пойдзе. Оу, давно не было. Якая добрая мапа. Так, але ж толькі 2 десяткі. Мантикора і Арта. Тому можна ехаць і ў горад. Чаму не? Оу, 111,4. И он тут мне отвесить. И в дупу. 111,4. Ну-ну-ну. Конечно, он будет пробивать. Чтобы проехать сверху. Иди ты у сраку. Дрэнная гэта ідэя была. Не убачыў я там ВЗХу в складзе праціўніка. І зрабіў памылку катастрафічную. Колавік, наступны колавік. Шалёная ЛТХа. Watch out! The floor is lava! 40 секунд. Что это такое? Гульня. Ты здзекуешься ці як? Оу, і толькі не з маім аглядам на гэтай мапе гуляць. Так, робім паджэм. Вось сюды.
хуткасць мая дазволіць гэта зрабіць і, магчыма, яшчэ перасвечу алтэху супраціўнікаў. Watch out! The floor is lava! А там дыстанцыя кароткая, таму мажліва, мы гэты фланг зможам трошкі патрапаць, як найменей. Так, вось ён гэты камень. Ёсць засвет, але гэта хіба што ПТ. Цікай, цікай, цікай. Гэтыя тытанавыя колы, гэта нешта. Лео. То есть вы долго едете до меня? И куда я отступлю тут, ну? Едь хутчэй. Каму ў два рыла з табой яго разорвем на кускі. Добра. Вось гэта добра. Ну что, едем? Не трапил. Что ты там себе дозволяешь, а? Киберспортсмен. Гляди ты якая. Броня, чистая броня паўсюль. Ну что, поехали Т-28 карать. Ту-ту-ту-ту-ту. Першае траплянне ёсць. Там с фланг порвали, а мы тут катаемся. Один. Два. Не, ну не туди зовсім ти полетіла. Мені тобі туди не треба було. Добре. Бурасик, Т-70, Т-71 поедет туда чи ні? Ні, не поедет він туди.
Телефончик, телефончик. Ты прикрыешь? Я сподіваюся, так. Русадер. Добре, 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 добре. Стоим. Давай, долучайся. Долучайся. 40 секунд. За 40 секунд я поспею сюда приехать. Тому ляти. Ляти, хлопча, ляти. Это один шанец, хіба что, ёб, твою мать. И все. Ось и все. Бэм. На. Не отрымалась. На жаль. Черговое поражение. Ну такое. О. Мяк перемог. Треба X взять. Хоть и бой говно, але хоть что-то. Калі верыць статыстыцы, зараз мяне глядзяць здвое. Неверагодная колькасць. Бачце, але гэта добра. А лайк стаіць адзін. Калі не складана, нешта ў чатик. Як хоць завуць цябе? Вы просто зайшли музыку послухать. Недзе там спіце сабе. Оу, так. Прорыв по центру. Яку добрые нулевые. Даю свет по центру. Так, а у супротивников так само Хочкис. Хочкис. Зменимся на фугасы. 3, 2, 1. Угу. Сосите бибу все. Не-не-не-не-не-не-не-не, я же так хотел. Чому так? Скудство. Заход номер 2.
Ось так лепей уже. А ён жыве. Ах ты паскуда. Чаму ў мяне 162? Гэта з фугасаў барціну 162 толькі? Ой, ну так не цікава. Ён мне 200 вешае, а я ему 160. Ну гэта не тое, што я хацеў. Это неправильно. Слухайте, а ці не перабольшвалі я з КС? 155, а у мяне 160. А. Это хіба што апошні бой? Там можна будзе вольны досвед выкарыстаць, каб узяць CS63. І нарэшце выкачаць гэтую дзесятку, пракачаць ёй дадатковыя скілы, забыўся, як яны тут называюць, і потым узяць сабе нешта новае, нейкі новы танк. Трэба падумаць, якія. Зараз у мяне ёсць ТТХ, ЛТХ, так, арта, і дзве, ага, нават 3 СТ, 3 СТ, ЛТ і арта, таму трэба нейкую ПТ ці цяжкі танк взяць. А, цяжкі танк гэта хамяк, ён зараз СТ. Таму не, цяжкі танк ёсць, трэба ў такім разе ПТ. А якую ПТ можна ўзяць? Наступную пасля ЦС-кі? Польскую? Можа польскую, слухайце, ну? Яна ж акурат зараз такая імбовая. Больш-менш. Ось, дарэчы, вось на гэтай мапе, тут жа няма ніякага... Блядь. Тебе ж разброс такі шалёны, як ты трапіў? Говно. Ой, дарэчы, трэба галду. Нешта я палез на гэтую гару, тут 4 дзесяткі ў складзе. Вай, шосьці я раблю не тое. На мой погляд. Гэта не лезе, гэта разумны. Ён на гору не лезе. Вось дзе ты? Дзе ты? 705, сюды едь. Паўнаў кусок яшчэ, вярнуў увагу на яго. Нешта 705 подставляется. А мне трэба адсюль цікаць. А це з 121 не буду махацца, бо гэта не будзе ні карысна, ні... Нічога добрага ўвогуле не будзе. Якая у нас патэха добрая, гляньце. АФКшыць стаіць. Ну пасвеціш хоць хвілінку якую. Фаза, объект. Ну, з такой дакладнасцю, як у моїй пушцы, нічога не зраблю. Да ёб твою налево, блядь. Жоўтае, і гэта на галдзе, жоўтае, ўсё жоўтае. Ну што ты будзеш рабіць, а? Не хочаш яшчэ выставіцца? Йоу, нарэшце. А ты бот, что ли? А? Пачаў страляць? А, ну так, бот. Што яшчэ можа так гуляць? Толькі бот. То 21 ўжо ўнізе. 121 ўжо ўнізе. Ось ён.
Каб адляцеў, было б добра. Стой. Ох. Фаза и объект. Ты бы поднялся на гору, да збрил бы его. Может, вызаха едзе добра. Гэта вельмі добра. А далее не поедешь? Не пробил. Ну як так? А концепт таки ведаеце цікавы персонаж. Аккурат калі я перакінуў набой, ён заехаў назад. Як гэта? Пошансовало тебе, так? Поджимают, так. Ёй, страпляние, добра. Все, засталася фаза, так? И объект. Але яны сидять, а мы поедем. Мы поедем, бо трэба 960. Не павінны яны выдаць мне альфу нейкую такую, каб я адляцеў ад іх шота. А з ВЗХ мы можем разделить шкоду. Аллера, тебе бери. Аллера, тебе бери, что ты там робишь? Я шотный, гэты гаундон нешта не едзе. Чего ты не едешь? Блять, 7-10, что робится? Только что выигрывали. Ой. Трэба неяк тут устаць. Каб і гэтых свяціць, і гэтых, але тут і нічога не зраблю. Я магу толькі... Так. Мызы устаць і ўсё. -1, добра. Что тут jeszcze zrobisz? Блять. Веха. Асу 130 стоит. Не, треба было на гору ехать. Тут нешта было магчыма настрэліць.
Ну і зноў на гэтым ебры будзем чакаць, ужо па-за 40 секунд. Што гэта такое? Няўжо ніхто не качае на 8 узроўнях нічога? На 7. Так. Тут адназначна фугаса адразу і коцімся сюды. Ну. Эй. А чаму так доўга? Навошта яны замарожаны ажно на 4 секунды. Давайте, хлопцы, дапаможыце там. Першае трэба выразаць алтэх, якія там прыедуць у гэты кут. А потым, конечно ж, высветліць тых, хто будзе на адстрэле стаяць там. К7. Давай. 6 секунд всего хватае. Нават не заўважаў, што на гэтай ЛТшцы 6 секунд КД. Тамусьці мне падалося, што значна больш. Оу, КПЗ-ха. Гэта дрэнна. І гэта фугас. Тытановае кола, ну а як іначай? Яшчэ. Ну да, гэта я так і буду стаяць. Дзякуй, вялікі вам підары. Што я магу яшчэ вам адказаць? Сука, ебанаты. Што, хацеце адказаць, што ўсё гэта было на КД? Вось гэтыя 3 твары? 13.75, Бурас, ну так, магчыма. Ой, ёлупні. Крыўдна. Да холеры, десяток. Да холеры. Что робить тут? Треба на радстрел уехать. На К-линию. Добре, 3. Две ПТХи. Два 8-4, добре, 2684 ГТ, 2 бесполезные. Я ну тут и подохнуть. Ну и только 3 танки. О, СТРВ круто стоит. Трапил. Добре вийшло. 2684 стоит на отстреле. Добре, Ренешерон-то нет. И он не стоит. Он хуйней займається. А покуль я б живее, у гэтых низах нічого не зроблю. О, наш з'явився.
Może nasz нечто убачить. Так, не тое. Добра, вельмі добра. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А як так-то? Ёсть трапляння, добра. Єбре, красавчик. Поглядайте тільки, як шороху навів тут. Ёсть. Чекай. А тебе. Треба ніяк у центр тут допомогти буде. Наші нечто ще можуть тут зробити. Так. Є соти. Ні, є соти у сейві. І гэта у сейві. Все у сейві. Нікого нема? Пятый. Ось трапляння. Добре. Коду ніяк треба законтрити. Крайна чаранта недосяжності. А, ну тебе. Глебу він стрелив. Добре. О, гульня. Кончилось декаться уже. Вай, где засветился-то? А это не светится. А что ты тут стоишь тогда? А 412. Хоп, хоп. И тут не трапил, и он не трапил. Ёсть, жопі шорсть. 1800. Вище за середнє. Але не так добре, як хотілося б. Єй! 161 тисяча. С63, а і знижки нема.
Купляем. Так, где он? Позначить як основный. Основный. Так, CS59. Этих выкинуть отсюда. 63. Так. 59. 59. 59 и 59. Переучить. Переучить. Так. Тут у нас что есть? О, тут ничего не треба. А 59 треба продать. Продаем 1893051. Добро пошло. Так. Где 63? Сюда ходим. Так. Что у нас по обсталяванию? Обсталяванию. У нас 13 тысяч бонов есть. Тут у нас хуткость. Тут у нас хуткость. Спочатку мы почнем з турбины. Посылач. И, конечно же, стабилизатор. И все это тут зробим. Так. Шкода 390, 258 усього. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Это не об чим. Не ведаю, може яких 10. Для основного будуть голдові. Так. Тут у нас аптека. Тут ремонт. Тут поки що автоматичний згас. Пожаротуш. Нехай так буде вигляд. У мене є цікаве. Блискавиця. А ну ні. Але чому тільки третій? А четвертий де? Ён патрабуе грошей, а гэта не патрабуе грошей. А чаму так? А яшчэ што ёсць? Чакай. Ну яшчэ што ёсць? Это всё звычайна, гэта не 3D стылі. Пінь. Гаўно нейкае. Нябесны конь. Шарапахі. Гэта бягучы падзеі. Define. Не падабаецца. Ну што? Возьмем все ж таки блискавицу. Нехай будзе. Так, добра. Тое мы продали. Так, хочкіс узяли. Добра, поляцелі. Наступны бой. Тым более, што мы X5 не выкарысталі. Гэта будзе вельмі карысна для 63-го. КС-63. Хоу-хоу-хоу. Што мы тут робіць будзем? Так, мы ў топе, але ўсё ж такі дзесяткі паўсюль. Так. Цэнтр не. Стрэл таксама не. Трэба заняць, все ж таки пад'ехаць сюды. Поедем все ж таки на А-линию, на поджим.
О, 80 кілометрів на годину. О, ось так треба летіти. А не як 59, 55 чи 45, там вже не пам'ятаю. Блін, помиляюсь, 55. Так, у схованку есть. Опа! Як тобі, Ілон Маск? 937, ну. Проехать и не проехать. Там УДС, 13105 СТБ. Не-не-не-не, это что такое? Паскуда, ты глянь. Подпалил с першего шота. Три, два, один. Добро. Я забывся, что у меня основная снаряда. Это голда. Удас, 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 что ты робишь? Ты же не синхронизовался со мною. Там еще 1305 стоит. Унизі стоять батчаты 121. 1305, это ладно. Почекай, где ты? За низко водил. Мантикора, Мантикора. Есть. Давай, хлопцы, давай, погнали. 2000 это замало. Агульной шкоды. Один фраг так само. Так, 268. 268, добре, КД. Гусеничка стоит. О, подчинился, ну. Три, два, один, ну. Другі ёсць, яшчэ два трэба. Слухайте, ну гэты танк прямо розніца як небёса з зямлёю. У параўнанні з 59-м. А у мяне КД хутчэйшае за твоё павінна быць. Не хутчэйшае. Хе-хе. Лох. Так, яшчэ один. Яшчэ один. Давайте мне гэтага аднаго сюды. Не-не-не, не подыхай. Калі ласка, не подых... Блять, ну. Сука. Пакуль звядзешся. Хлопцы. 8, 13, 105, добре. Едем до яго ў госці. Ну что ты робишь? Блять! Гэта ж трэба яму так было зрабіць, а? Гэта ж трэба было яму закрыць усім сваім тулавам. Гаўняк. Ды яшчэ ткнуць яго ў правы бок, а не ў левы, каб я не трапіў.
Ну, калі ласачка, 4-й фраг, ну... Ульня, ну допоможи трошки. Давай, давай, едь. Бля, 401, ну... Прими. Ёсть. Ух. Я уже подумал, что не. Слухайте, неблагий танк. Вельми подобається. Кажу знову, небо і земля, 59-ка, 63-ка. Это зовсім різні танки. Амаль 5000. 5000 шкоди і 580 на свету. Добре, вельми добре. Атрымалася. Першы бой толькі. Гулам першы бой на гэтым танку. А гэта другая ступень. Вы толькі падумайце, што можна будзе зрабіць на ім. Так, калі не памыляюся, на Ходжкіса я не здымаў X5. 59 не, Ходжкіс. Так. Ну, апошні. Тут мне, як з раком до Парижу, 213 тысяч, а мне толькі 90. Досвіду. Мається на увазі. Ой... Добре, застаўся толькі Удес і ўсё. І ўсё на сёння з танкамі будзе. Напамятаю, што прыгадаю, што персанажа апошняга Ухуру з складу Стартрека мы возьмем заўтра, бо і апошні этап гэта 50 тысяч невядомых гэтых антыматэрый, ці што гэта, не памятаю ўжо. Вось, таму заўтра мы, калі возьмем гэтыя 3 задачы, якія звычайна падаюць штодзенна, то Ухуру мы атрымаем. Я атрымаю. Мы. Вось. Таму заўтра мы завершым гэтую спецпадзею. Маё меркаванне аб гэтай падзеі так і не змянілася. Такое сабе гаўно. Бо у мінулым годзе было тое самае, як кажуць, тыя самыя яйцы толькі збоку. Так і зараз, калі б не стартрэкаўскія персанажы, я б увогуле не гуляў. Бо стартрэк мне падабаецца, падкрэсліва падабаецца апошнія гэтыя часткі, якія здымалі ў 10-е гады. Вельмі падабаюцца. Яны значна лепшыя выйшлі, ніж фільмы. Это дакладней серыял, які існаваў там у 80-е ці 90-е гады. Один шот ёсць, Центуріон больш не пакажецца тут, калі не памыляюся. Так. Хрена сабе, глядзіце, там у іх Е100 на базе стаіць. Халера тебе дары. Хто табе ўвогуле кампутер дагуляць? Так, а по центру нічога мы не зробім. Трэба неяк тут. Вось тут прорывацца. А там СТБ іх крые. Побок. Толькі нізам. То не заўсёды. Не ведаю. Вось, можна неяк фланг. Чакай. Стерва, чакай, зараз я выйду. Чакай.
засейвилася, курва? Навошта ты засейвилася? Вось на што табе гэты ХП? Марынаваць будзеш іх? Чакай, яшчэ нешта тут. А ну вылазь. Добра, КВ-4. Неблагую ты працу робіш зараз. Не. Спадзяюся, трапіў. Не, мы тут не выйдем. Мы тут не выйдем. О, не, Сонейка, чакай. Сонейка вылезла, слухайце, у окна. І трошки цяжэй стала. Не, тут нічога не зробіш. Слухайце, хлопцы, цікайце. Цікайце, бо нічого ми тут не зробимо. Так, там Центуріон. Треба перейти на голду. Центуріон. Об'єкт. Привітання. Что, не шакал меня тут? Ведаю, что не шакал бы, повернул бы свою голову. А так отрымал висок. Висок отрымал. Там ренегат едет, ёж, то налево. Центуріон Экшенинс. Слухайте, наша СТХ там ще живе так довго. Може і отрымається нешта і допомогчи. Центуріон. І нікуди, слухайте, не можу яе пробить. Ну, что ты будешь робить? Бом. Що ти з ёй зробиш гэтай патехай? Ці яна тут була, ось тут. Я ж там кидає. Ты умеешь кататься. А я его навіть не вижу. Так. Колдым. СТБ-ху засветили, а я еще не на позиции. Так. Нам прожет. Ну, покажися. Только Капсенлак не засветил. Добре. Ксенлака прогнали. А где ты там ховаешься, алло? Там что, такий дуже камень? Валера. Погляди на гэта. Вау. Несамавіты акцент зрабіў. Ну што, едзем уперад? Я яшчэ не ведаю тут. Што рабіць? Трэба паджымацца неяк. Старвиху треба викурити.
хуткасці не хопіць. Ну, прывітанне табе, СТРВ. А ты что там себе мыслила? Так и будешь стоять тут? До побачення. Ну, гэта перамога. Дакладна перамога. Я ж толькі 2000 нават не настраляў. Так, ну суммы так, ёсць агулам. А так. Трапіў. Трапіў ўсё ж такі. Лансен. Хіба ты не доживеш? Ну. Ёсць 2147, 813, амаль 3007. Няхай будзе. Не горшы бой. Так, добра, добра. Все, што на сёння планаваў, мы уже зрабілі. Гэта добра, апошні X5 знялі. Так. CS63, калі мы яго выкачаем, хіба што трэба ўзяць ПТ, але якую? Даследаванні, так. Нямецкая. Нямецкая засталося толькі як ПЗ. Е100. Мажліва, але не ведаю. Так, тут у мяне засталося 2684. Калі б гэта было год таму, то можа бы і так. Але сёння дакладна не. Тут у мяне 110 Е4. Еча засталася. Шчыра кажуцца, не хачу. Фош. Вось што. Вось што мажліва. Фош Б. Так. Кандыдат ёсць. Фош Б. Што у нас тут? Баджар. Баджар таксама мажлівы. Простар Тойс, АТ-15, конечно, не вельмі хочацца. Ды сумненька неяк будзе, але ўсё ж такі Баджар варты таго, каб яго выкачаць. Так, Баджар, Баджар і Фош. Першы Фош усё ж такі. ВЗХ, так, ВЗХ добрая ПТХ. Гэта стоит. Але ж яна безбарабанная, у мяне як акурат няма барабаннай патэхі. ВЗ ці Баджар. ВЗ ці Баджар. Я б усё ж таки застанавіўся на ВЗ-сі. ВЗХ больш мне падабаецца, ніж Баджар. Таму Фош і ВЗ. Японія. Не падабаецца мне гэтыя патэхі, нават не хачу глядзець. Тут няма нічога. Польша. Польша можа быць. Агулам паглядзіце, у мяне ўжо ёсць і ЦС-ка, і 60 ТП. І будзе яшчэ Генкевіча, Блускавіца. Так, Блускавіца. Чаму не? Чаму не? Толькі з-за таго, што... Што? Толькі з-за таго, што гэта нейкая такая звычайная, толькі што і альфа, там механіка па альфе. Не, ўсё ж таки я хачу барабанную ПТХу. Зразумела, тут СТРВ таксама можа быць, але потым тут не, Мінотавра толькі дакладна не маё. Фош Б. Будзем качаць Фош Б. У мяне тут 0. Пачнем з 8-го ўзроўня. Паглядзім, на што ён спасобны. Гэта 8-й ўзровень, потым будзе Фэш і потым Фош Б. Таму пасля КС-кі ў мяне будзе Фош Б пракачка. Гэта акурат будзе ПТХ. Бо тут у мяне... Што яшчэ не выкананае? Акурат сярэдні танк, цяжкі танк і ПТХ. Процітанкавы танк. Вось. Стаў ужо на 15. ЛТ, разумела, 15. Калі што, я ЛТ вельмі паважаю, вельмі люблю на іх гуляць. Гэта топ. Вось. Але ў апошнім часам нават эстэхі заходзяць, бо вось гэты мне пераканаў. Падабаецца на ім гуляць. Вельмі добры танк. Нават 50М яшчэ не хачу качаць. Можа калі-небудзь потым, але зараз
Е50 мне задавальняе цалкам. Добра. Сёння з танкамі мы скончылі. На жаль, чацік мой глядач дадатковы нейкі нічога не напісаў. Але ўсё роўна вялікі дзякуй, што паглядзеў. Тым, хто будзе ў запісы калі-небудзь глядзець гэты стрым, таксама вялікі дзякуй. Праз некаторы час, а ён у мяне ёсць, мы запусцім Евротрак сімулятор. Я там трохі адпачну ад танкаў, але сёння, дарэчы, не было так бамбічаскі, як заўсёды. Ведаеце, срака не балець, як учора, напрыклад, ці пазаўчора. Вось, таму спадзяюся, што вам спадабалася музыка моя, которую вы сёння слухалі. Спадабалася тое, што вы сёння ўбачылі на экране сваім з маёй гульнёй у танкі. Подписывайтесь, ставьте падабайкі і сустрэнемся, я так лічу, заўтра. Вось, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і жыве Беларусь, слава Украіне. Усяго вам найлепшага, жадаю, каб ваш дзень сёння быў вельмі добрым. Да пабачэння.